Люблю зоры і сваю краіну. Гэтымі словамі сустракаў Віктор, малышчык з гасцей сваёй выставы. Зорным небам звязана ўсё яго жыццё. Па адукацыі фізік. Зараз выкладае астраномію ў ліцэі Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Сваё зорнае фотападарожжа ён распачаў 8 год таму. З таго часу ездим по Беларуси, по всех регионах, а я, конечно, шукаючи особливо темное место, показать, что многие люди думают, что, например, часто мне рассказывают, что я приехал с курорта, с Египта, там были такие зорки невероятные, а лишь что такое курорт? Там же засветка от готелей, засветка от ліхтаров, самое классное небо не на курортах, а в белорусских вёсках. Зорны дождь на Браслаўскіх азёрах, парад планет над Нёманам, Млечны шлях над мегалітычным помнікам і нават танец Венеры ў колерах палярнага зяння. Кожны з 35 фотаздымкаў як прызнанне любові да мястэчак сваёй краіны. Цікавых мора, а калі згадаць, наприклад, Брестскую область, то просто до глибини души кранули Лиманское болото. Там есть место, куда можно заехать километров 20-30 до ближайшего населенного пункта, и ніякой ні сувязі мобільної, ніякі засветки від ліхтарів. Самая головная проблема – засветка. Там небо, здається, рукой достанеш. Зорным небом беларускага аўтара ўжо добра знаёмы не толькі ў Беларусі. Выстава экспанавалася ў Мадрыдзе, Берліне і Парыжы. Палюбавацца зорамі і зараз прыйшло шмат гасцей. А яшчэ Віктор запрашае і іншых вучыцца рабіць свае здымкі. І азначае, нам пашанцавала, у паўночным небе магчыма ўбачыць каля 6 тысяч сузор'яў. Здымаць ночью з зорками цяпер можа любы жадаючы. Берем фотоапарат, ставим на штатыў, робім экспазіцыю 20-30 секунд і ўжо нешта атрымаецца. І частачку зорнага неба магчыма ўзяць з сабой. За аўтографам аўтарам выстраілася сапраўдная чарга. Пасведчанне зацікаўленасці выставай. Ажыццявіць зорнае падарожжа па небе Беларусі магчыма да 15 снежня ў абласным краязнаўчым музеі. Евгения Мороз, Тыгран Акопян, тэлерадыёкампанія «Брест».